Зараз пачатак красавіка і на дрэвах ўжо набухаюць почки. Ось на алычэ. На яблонях не так заўважна. На яблонях толькі яны ледзь замахнаціліся прыгажуні нашы. А вось на грушах будь здоров. На грушах вось галінка. Вы бачыце, што гэта значыць для нас, што трэба апрыскивать дрэвы. Трэба дапамагчы дрэвам у барацьбе з рознымі шкоднікамі, з казуркамі і астатнімі. Для барацьбы супраць розных хвароб наших дрэў мы будем выкарыстоўваць вось гэтае средства. Тут ёсць табліца, па якой падказваюць яны, як што разводзіць. Вось, напрыклад, для яблыні гэта парша і манілёз пятністасці. 100 грамм на 10 литров. Разводить воды трэба. Мы разведем усе адразу 200 грамм. І яны тут нам подказывают, что их трэба рабіць до того, як распускание почек. Першы раз. Ось зараз у нас почки пакуль не распусціліся, таму мы супраць хвароб і апрыскаем. 2-літровую ёмістасць посыпаем. Лепш яно праз лейку гэту шло, трэба ўвесь час калаціць. Вот, буде зручна. Ось так. Ось тут, калі паглядзець, видны крысталы меднага купаросу і нешта там яшчэ такое бялёсае. Ну все, зараз цёплай вадой усё гэта зальем. Ось пайшоў працэс нейкі хімічны там. А гэтае средство насамрэч яно састаіць з меднага купаросу, адразу бачна такога колеру блакітнага, сода і нейкія там дабаўкі карысныя для дрэў. Зараз мы ўсё гэта будзем баўтаць, каб яно растварылася, перемешаць. 2 гадзіны і вось атрымалі такі канцэнтрат. Гэта павінна было растварыцца ў 20 літрах. Мы яго растварылі ў 2 літрах. Зараз мы працэдзім яго. Ён такі выдатны колер мае ад таго, што ім прысутнічае медны купарос. Вось ён, дарэчы, звонку застаўся. Бачу. А гэтае у нас атрымалася 2 раствора суперканцэнтрата, мы яго профільтравалі. Тлумачу, чаму мы растварылі яго ў 2 літрах замест 20. Таму што гэтым годам я рашыў выкарыстаць для апрысквання вось гэтую пенную насадку ад Керхер. Сюды мы зальем як бы мыючае средство, замест яго вось наш раствор, і праз гэта сапло будзем распыляць. Рэгуліроўка тут ёсць ось максімум, як максимально, неяк сярэдняя і зусім малая. Мы залесем сваім сынам опытным путем высветлілі, што калі ставіць распыляльнік на максимум, то літра хапае на 10 літраў вады, якая будзе сунуцца з сеткі. Ось адсюль мы бралі гэты лічыльнік і глядзелі, колькі трэба тут вады, каб высмактала нам літр вось гэтай воды. И высветлили, что отрымливается 1 литр вось гэтага сродка на 10 литров магистральной воды. В принципе, нормалёво атрымаецца. Выдатна. Чым опрыскивателем ходить, Халипер Керхер. Также зауважу, что тым годом я таким чынам з'ел, зламаў вось такі пісталет. Ён перестаў пасля такога раствору трымаць, вось тут такі сальнічак ёсць у яго. Перестаў трымаць, і ён пачаў сачыцца вода адсюль, спсаваў адным чынам. Але тады я ўсё гэта рабіў, калі сама мыйка высокага ціску, яна смактала ваду з вядра, і мы з ёй хадзілі і апрыскивалі. Гэтым годам я рашыў выкарыстаць ось такую пенную насадку. Зараз паглядзім, што сцягнулі 2 падаўжальнікі, адзін падаўжальнік з напругай,
лямпочки захацяць і один падаўжальнік для шланга з водой. Подключили у свою мыйку высокого ціску. Обов'язково будем выкарыстоўваць при працы вось ахоўныя сродкі, каб твар забараніць ад розных кропляў ядавітых. Ну і зразумела, зараз гэта вельмі актуальна дыханне, каб было чыстае паветра. Ну і паспрабуем зараз. Ну што ж, пачынаем. Я падрыхтаваўся. Першую яблоньку нашу. На 6 адносна невялікіх дрэў у нас ушло 600 мл. Вось зараз будзем вялізнае дрэва пралатваць, апрацоўваць. Паглядзім, колькі на яго пойдзе. Тут ужо трэба крышку вышэй, таму будзем выкарыстоўваць вось такую страмянку. Я буду на неё злазіць. Напругу включили, начинаем выбирать. Вот что такие годинки вельмі добры. Зараз снизу на гэта вялізнае дрэва у нас пайшло прыкладна грамм 300 нашага рэчыва. Ну і будзем далей працягваць. Запас у нас ёсць літруха. Мы працавалі дрэвы свае, апрыскивалі, і раптам зрываецца у нас вось гэны штуцер. А што атрымалася? Атрымалася, што вось здесь трэшчына у такім славутым кехерным працаванні. Ось, бачыце, добра бачна. І ўсё, не трымае зараз. Вырашылі падлячыць вось такой трубкой тут. У нас ёсць. Зверху мы насунем і потым абсадзім. А гэта здарылася хутчэй за ўсё таму, што дзесьці аб плітку яна ляснулася і пайшла трэшчына. Зараз абсадзім і паглядзім. Атрымалася даволі прыгожа. І з колерам амаль угадалі. Будзе зараз гэта зямленне. Паглядзім у снагэнным клапане. Не вырваць яго. Здымаецца. Так і пакінем. Зараз будзем працаваць уже пад ціскам. Паглядзім, як што будзе. Глядзім вынікі працы. З дапамогай мыйкі высокага ціску К5 мы апрыскалі вось гэным фунгіцыдам, маса 200 грамм. Прыкладна 6 дарослых і з десятых не вельмі высокіх яблонь і груш. Што за перыяд працы показала наша мыйка? Па-першае, у нас зламалась вось гэны штуцер, гэты зламаўся, трэснуў. Але мы яго вылечылі і потым ён працаваў бездакорна. Па-другое, вось гэны пенаабразаватель, які ў нас тут мы карысталіся, ён увесь час прыскаў даволі добра, але пад канец працы я заўважыў, што ўжо распыленне адсюль не так добра ішло, як адразу. Таму мы што зрабілі? Разабралі, каб паглядзець, што там робіцца. Разбіраць не цяжка. Трэба ледзь-ледзь адвёртачкай так прыпадняць адзін вусік, другі вусік і пацягнуць на сябе. Бачу. Вось, тут усё добра, чыста, тут нічога у нас не магло засарыцца. Тады трэба так дастаткова моцна тукнуць. Вось гэта сапло выйшла. Тут таксама было ўсё выдатна. А вось тут гэтая сетачка, яна была забіта крысталламі меднага купароса. Калі б мы гэны раствор рабілі больш часу, напрыклад, пакінулі б на ноч, каб ён раствараўся, магчыма бы ён увесь растварыўся і гэтага не было. Но адзінае, што трэба абавязкова фільтраваць. Калі хтосьці будзе карыстацца такой парадай і апрысківаць з дапамогай гэтай насадкі для пены, то трэба добра фільтраваць. Але затое у нас застаўся цэлы пісталет з гэтым годам. Вось, калі ласка.
і ён працуе таксама бездакорна.